Звыш 900 метраў, 26 пролётаў і новыя архітэктурныя рашэнні. Мост на Прыпяці – аб'ект доўгачаканы. Спачатку рэканструкцыі жыхарам бліжэйшых раёнаў прыйшлося перабудаваць лагістыку і прывыкнуць да новых рэаліяў. Але зараз на карце Мазыра не проста ключавая транспартная артэрыя, але і новая архітэктурная славутасць рэгіёна. За 2 гады, пакуль вяліся работы, мост поўнасцю пераўтварыўся, ён стаў больш функцыянальным як для транспарту, так і пешаходаў. Інжынеры, якія спраектавалі дадзены аб'ект, сцвярджаюць, што яго срок службы складзе не менш 100 гадоў. Радасць ад гатоўнасці мазырскага гіганта раздзяліў і самы доўгачаканы госць. Перад урачыстым пераразаннем чырвонай ленты размова прэзідэнта з палешукамі аб іх жыцці і, канешне, аб найважнейшых задачах дзяржавы. Мосты и дороги – это найважнейшая задача государства. У нас через Припять, по-моему, 4 моста, да? Всего 4, 3 здесь. Когда-то после войны, в 50-х годах, когда был построен этот мост, он был единственным. Но очень важно. Не просто было его реконструировать и сделать самым современным. Абноўлены мост – падарунак напярэдадні Дня кастрычніцкай рэвалюцыі. Ужо традыцыйна напярэдадні свята беларусы атрымліваюць тое, што неабходна для камфортнага жыцця. Бо менавіта людзі – той самы прыярытэт дзяржаўнай палітыкі. Как для меня, и я думаю, для большинства жителей города Мозыря, это самое знаковое событие года. Открытие нового моста, такого прекрасного, красивого, который поражает уже своей и арочностью сводов. И это праздник, несомненно, и мы этого ждали. Это и логистика, которая для ближайших городов, которые тоже здесь у нас работают, и для нас самих. Поэтому это очень знаковое и важное событие. В кратчайшие сроки была проведена такая масштабная реконструкция, которая позволила нам, мазырянам, быстрее попасть на другой берег, и что экономит наше, конечно, время и дает нам удобство. Поэтому сегодня можно сказать, что, проходя по мосту, он легкий, воздушный, хочется самому парить под аркой, і просто положительные эмоции. І менавіта за такімі адчуваннямі і шчырымі эмоцыямі нашых людзей стаіць карпатлівая праца будаўнікоў. Аб тым, што папрацавалі на славу, гавораць факты. Першапачаткова рух па абноўленым мосце планавалі адкрыць у маі 2026 года, але дзякуючы высокім набраным тэмпам удалося скараціць тэрміны амаль на паўгода. Огромная трудность здесь было течение всегда. Те инженерные сооружения, которые здесь строились, они не выдерживали паводка, не выдерживали натиска воды и применяли здесь новые технологии, которые позволили построить через, скажем так, бурную большую реку этот мост. Прафесіянальны падыход і рэакцыя на прыродныя выклікі далі свой плён. Шырыня абноўленага моста стала больш, сям'і павялічылася да 10 метраў. Прадугледзелі і веласіпедную дарожку, а таксама безбар'ернае асяроддзе. Усталявалі ліфты для маламабільных гараджан. За прадумванне кожнага нюанса і стварэнне ключавой транспартнай артэрыі словы падзякі і наказ на далейшую плённую працу. Настройтесь на хорошую работу. Помните, что то, что не сделали вы, никто не сделает. Каждый должен делать свое дело. Каждый за свой клочок земли, за свой кусочек работы отвечает. И должен это делать. Вот это главное. Дисциплина, еще раз дисциплина. Работайте на своей земле. Нищими не были и не будем. Сам мост яшчэ да адкрыцця, дзякуючы усталяванай вантавай арцы і падсветцы, ўжо стаў любімай фотазонай для жыхароў Мазыра. Інтэрнэт-прастора на працягу апошніх дзён так і стракаціла ролікамі мясцовых блогераў, але афіцыйнае «можна ехаць» прагучала толькі сёння. У знак удзячнасці ад мясцовых жыхароў кіраўніку дзяржавы паднеслі ў падарунак карціну «Любімы горад». Гэта праца настаўніка Мазырскай дзіцячай школы мастацтва Леаніда Прыходзькі. На палатне намаляваны Мазыр у асяроддзі лясоў і пагоркаў. Ля падножжа горада працякае маляўнічая Прыпяць. Яе набярэжнае ўпадабанае месца для прагулак жыхароў і гасцей горада, а 2 берагі ракі злучае абноўленая славутасць – рэканструяваны мост. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».